Думаю, што это проста іхняя пазіцыя, што мы можам рабіць з людзьмі ўсё, што хочаш. Яны не з'яўляюцца для нас нейкай каштоўнасцю. Да. Яны могуць заўтра выйсці, а могуць заўтра тут памерці. Да, як бы сістэма пабудаваная такім чынам, што каштоўнасць чалавечага жыцця яна досыць малая. І як бы і вось мая там як бы я вот уже не хацеў казаць пра дэмакратычны рух, тыры-пыры. Но мне падаецца, што часам людзі там вот этот мейнстрим не да канца разумее, што у шмат каго не так шмат часу засталося. І за кратамі. І да і ў гэтай краіны, можа быць, таксама не так шмат часу засталося. І вось гэта там магчымае акно магчымасцяў, которое адчыняецца зараз, ну, яно прям вельмі важна яго выкарыстаць, таму што калі прайсці міма яго, да, мы ўжо пра гэта размаўлялі некалькі разоў, што калі прайсці міма гэтага акна магчымасцяў, то хутчэй за ўсё можна, ну, можна яшчэ на 4-5 гадоў як бы в такой жа сітуацыі завіснуць.